Хвала Христу. З Євангелія ад Матвея, 17 раздел, верши 14 и 21. Калі прыйшлі да натоўпу, падышоў да Езуса нейкі чалавек і, упаўшы перад ім на калені, сказаў: «Пане, змілуйся над маім сынам, ён эпілептык і цяжка пакутуе, бо часта падае ў агонь і часта ў ваду. Я прыводзіў яго да тваіх вучняў, але яны не маглі вылечыць яго». Адказваючы, Езус сказаў: «О пакаленне нявернае і распуснае, дакуль буду з вамі, дакуль буду цярпець вас? Прынясіце яго да мяне». І загадаў яму Езус, і выйшаў з яго злы дух, і ад гэтай гадзіны хлопец стаў здаровым. Тады асобна падышлі да Езуса вучні і сказалі: «Чаму нам не ўдалося выгнаць яго?» А ён сказаў ім: «З прычыны малой веры вашай. Сапраўды кажу вам, калі ў вас будзе вера з гарчычнае зерне, і вы скажаце гэтай гары: перасунься адсюль туды, яна перасунецца, і для вас не будзе нічога немагчымага». Маем чарговы эпізод аздараўлення, которое чыніць Христос, дакладней, это экзарцызм, выгнанне злога духа. І гісторыя насамрэч вельмі няпростая, і зараз спрабую каментаваць, дакранаючыся ўсіх гэтых няпростых момантаў. Па-першае, на што звяртаю ўвагу, гэта пытанне, ці хвароба, ці апантанне, ці зневаленне злым духам. І якраз такі добры прыклад, бо тут ідзе гаворка пра эпілепсію, вельмі няпростую хваробу, але мы ведаем, што такое эпілепсія. Я ведаю людзей, которые хварэюць ці хварэлі эпілепсіяй. І гэта не было апантанне. І таму на пачатку хачу з вамі разважаць на гэтую няпростую, вельмі няпростую тэму, як разабрацца, хвароба, ці апантанне, ці ўплыў злога духа. І якраз такі гэтае няпростае пытанне, яно гучыць менавіта з нашага ўрыўка Святога Пісання. Чаму? Таму што чалавек, які просіць за свайго сына, прыходзячы да Езуса, на пачатку мы чуем, як ён кажа, ён дыягназуе хваробу сына. Ён кажа: «Мой сын эпілептык, цяжка пакутуе, я прыводзіў да вучняў, а яны не маглі яго вылечыць». Гэты чалавек не просіць аб выгнанні злога духа, не просіць аб экзарцызме. А далей мы чытаем, што Христос выганяе злога духа. І размова ідзе з апосталамі, чаму не маглі выгнаць яго, і Христос тлумачыць там, што трэба пост і малітва. І вось ужо малюецца пытанне, дык ён хворы, ці ўсё-такі апантаны злым духам? У Евангеліі ад Марка, дзе копія гэтай гісторыі, але яна намнога шырэй апісаная, Матвей прапускае вось гэтае апісанне Марка, там ад самага пачатку да канца апісваецца гэтая гісторыя як апантанне. Там няма пытання хваробы. Я ўжо не чытаю там большы урывак, але па ўсіх прыкметах можете паглядзець, это Марка 9 раздзел, вершы 14-29, па ўсіх прыкметах ад самага пачатку да канца там выглядае на тое, што ідзе мова пра апантанне. І як тут разабрацца? І вось гэтае пытанне, добра, што яно ўзнікае канфліктнае такое па-свойму. Некаторыя даследчыкі кажуць, што евангеліст Матвей апісвае гэтую гісторыю як апантанне таму, што бярэ ўрывак ад Марка. Некаторыя так кажуць. А з іншага боку, добра падумаўшы, ён таксама мог узяць аднекуль з іншай крыніцы інфармацыю пра тое, што этот чалавек успрымаў гэта як хваробу. У сэнсе, што невядома, і пра што ў кантэксце евангельскім дакладна ішла размова. І невядома, як у падобных гісторыях сябе паводзіць.
Я асабіста, як правіла, бачу крайнасці, і я вельмі баюся і сцерагуся гэтых крайнасцяў. Я далей і ад адной крайнасці, і ад другой. Адна крайнасць – гэта калі людзі ўсюды бачаць духаў і адмаўляюць усялякай медыцыны, усялякай псіхіятрыі, і ведаю людзей, которые з псіхічнымі хваробамі. Может быть, што это пантанне ці ўплыў злога духа, але людзі не лечацца. Каб лячыліся, было б па-іншаму, бо там выразна бачна, што хвароба. Вось это адна крайнасць. Сярод веруючых, канешне, яна распаўсюджаная. Калі першынства даецца тэме духоўнай і не ўспрымаецца увогуле веды медыцыны, на ўсё толькі адно пытанне: маліся, вер, і ўсё будзе добра. Это адна крайнасць. Другая крайнасць, такая ліберальная, калі ўсялякія з'явы духоўныя хочацца тлумачыць выключна на ўзроўні медыцыны, ведаў і так далей. І гэта другая крайнасць. Як ёсць на самой справе, як у гэтай гісторыі было на самой справе, цяжка сказаць, але ўсё-такі выглядае, што Евангелие Марка адназначна апісвае гэта як апантанне, но Матвея ўсё-такі так 50 на 50, але больш ўсё-такі схіляецца, што это было апантанне, таму што ў выніку Христос выганяе злога духа. Я, баючыся вось гэтых крайнасцяў, з которымі мы часта сустракаемся, я зазвычай што раблю? Калі сустракаю людзей з такімі крайнасцямі, то вось гэтых, которые бачаць усюды злога духа, я стараюся ім перацягваць іх на другі бок, ставячы націск больш на медыцыну, на нейкія веды навуковыя, пацверджаныя, на нейкія веды псіхіятрыі ці псіхалогіі. Вось это выводжу у процівагу, іх выцягваю з адной крайнасці, як правіла. Калі я бачу людзей ліберальных, я, як правіла, іх выцягваю ў другі бок, паказваючы, што ёсць рэчаіснасць духоўная. І насамрэч трэба ўспрымаць і тое, і другое. Мы кідаемся ў гэтыя крайнасці, таму што нам так прасцей, таму што ў гэтых крайнасцях ад нас тады не вымагаецца нейкае распазнанне, нейкіх правілаў жыцця духоўнага, распазнання духаў, нейкая мудрасць Божая не вымагаецца. Ты адразу гэта чорнае, а гэта белае. І таму я так разумею, што людзі так больш кідаюцца ў крайнасці, таму што гэта не жыццё духоўнае, вось гэтыя крайнасці. Гэта вось гэтае жаданне такое чалавечае, жаданне адназначнасці. А жыццё духоўнае вымагае распазнання. Это мудрасць, это рызыка, это вадзіцельства Духа Святога, і нам гэта не падабаецца, нам хочацца, каб было адназначна, і таму мы кідаемся ў гэтыя крайнасці. Так бы б гэта тлумачыў. І таму нічога дзіўнага, што калі людзі часта не могуць адказаць на гэтае пытанне, вось это хвароба, ці это ўсё-такі духоўнае, то людзям дастаткова адказ іншага чалавека. Такія людзі паедуць да ксяндза, і ксёндз скажа: а это радавое. Альбо а гэта дух. І ўсё, і людзі бескрытычна адразу: ага, значыць дух. Значыць радавое. Іншыя зноў жа паедуць, а нехта скажа: не дуры галавой, это ўсё там хвароба медыцыны. Людзі адразу такі: добра, окей. Значыцца, няма такой адвагі распазнання, капацца, разбірацца, насцярожвацца. І мы тады нават з радасцю спіхнём на іншых адказ. Каб не ўглыбляцца ў гэтую тэму. Каб не рызыкаваць. І, ўсё адно, нейкая адсутнасць тады такога распазнання, проста мы на некага там выразна спіхваем адказнасць. У гэтым пытанні, ці хвароба, ці духоўны ўплыў, не будзем казаць ужо апантанне, але ўвогуле так, духоўны ўплыў, у сэнсе атакі зла. У гэтым пытанні яшчэ ёсць трэці варыянт. Гэта тое, што хвароба не заўсёды будзе, канешне, апантаннем, але ўсё адно можа быць праяўленнем зла. І таму, напрыклад, мы чуем, што калі цешча Петра на самым пачатку хрыстовай дзейнасці, калі яна захварэла, у яе была тэмпература, гарачка,
Христос, аздараўляючы цешчу, яна не была апантанай. Але мы чуем, што ён прыказаў гарачцы, і яна пакінула яе. І ёсць у Евангелі немало тэкстаў, дзе Христос загадвае хваробе. Усё адно як бы хвароба з'яўлялася нечым жывым. Даволі дзіўная форма, которую сучасны чалавек у прынцыпе ўспрыняць не можа. Як это загадаць хваробе? Яна ж неразумная. Жывёле нават можна загадаць, але не хваробе. Хіба што ўспрымаць хваробу як нейкія мікробы, которые жывыя, хіба што аж так глыбока пачаць капаць. Але я думаю, што тут больш важна тое, што у хваробах можа праяўляцца зло. Это не заўсёды будзе апантанне. І тады атрымоўваецца, што калі Гасподзь загадвае хваробе, это значыць загадвае злу, который праяўляе сябе праз хваробу, злому духу. І ў кругах пратэстанцкіх, такіх харызматычных, і ў каталіцкіх таксама, часта, калі моляцца аб аздараўленні, таксама такім евангельскім спосабам загадваюць хваробе, каб яна дайшла ў імя Хрыста. Канешне, слых это рэжа сучаснаму чалавеку, это мала зразумела, але гэта падыход, такі, сказаў бы, гарматычна евангельскі. Хаця нехта скажа, што для старажытнага габрэя хвароба заўсёды была праяўленнем зла. Людзі заўсёды ўспрымалі хваробу як нешта духоўнае, нейкую духоўную атаку, таму што Бог дапускае толькі дабро. І нейкая доля праўды у гэтым ёсць, нейкая доля праўды. Але нават у гэтай трэцяй версіі, калі мы не кідаемся у крайнасці, а просто ўспрымаем, што ёсць трэці варыянт, гэта хвароба як праяўленне зла, тут таксама ёсць свае нюансы. Таму што часам хваробы яны дапушчаныя Господам. Напрыклад, 70-й псальм, я недавно яго чытаў, маліўся ім, 70-й псальм, 20-й верш. Там напісана: «Ты спасылаў на мяне шматлікія і лютыя беды і зноў ажыўляў мяне». Значыцца, не толькі зло дае нам хваробы. Бог так моліцца натхнёны псальміст, магчыма, цар Давід. Ён разумее, што гэта Бог ёсць крыніцай бедаў. І многія праведнікі так перажываюць. І цікава ў гэтым кантэксце кніга Йова. З аднаго боку гэтага праведніка нішчыць д'ябал, з іншага боку Бог дазволіў д'яблу так рабіць. І уключаючы усе гэтыя нюансы, улічваючы ўсе гэтыя нюансы, таксама з аднаго боку трэба загадваць у імя Хрыста, каб хвароба пакінула чалавека, з іншага боку і тут трэба распазнанне. Таму што можа аказацца, што это Бог усё дапусціў. І вось там, дзе нам трэба сустрэцца з гэтым нейкім распазнаннем, а гэта рызыка, гэта адносіны са Святым Духам, і адразу хочацца сказаць, без мудрасці Божай тут не разбярэшся, а нам, насамрэч, хочацца прасцей. Нам хочацца адназначнасцяў, і нам не надта падабаецца эта версія разбірацца, не ўпадаць у крайнасці. І таму тэма выглядалі даволі сур'ёзна і даволі няпроста. І найбольш яшчэ няпроста, калі людзі прыходзяць з такімі бедамі, такімі ці іншымі, а яны жывуць без Бога, без веры, у грахах. І яны пачынаюць задаваць пытанне, а адкуль бяда прыйшла? І там, як бы з аднаго боку ты разумееш, што это можа быць хвароба, можа быць духоўная. І людзям нешта тлумачыць, а што ім тлумачыць, калі іх поўна прычынаў, чаму это можа быць духоўнае? Бо яны жывуць без Бога, ў грахах, і многае сапраўды самі маглі дапусціць. І ў гэтым напрамку яны ўвогуле нават не глядзяць, што яны нешта не так робяць. Яны чакаюць, што ты памолішся, і ўся праблема рашыцца. І тады як бы ўвогуле вельмі не люблю такія гісторыі, бо нават не ведаеш, за што ўзяцца і што людзям казаць. Такія тупіковыя, сказаў бы, гэта гісторыя.
Вось это першае пытанне сур'ёзнае, неадназначнае, которое гучыць, і бачым, я не маю адназначнага адказу. Таму што ўсе гэтыя гісторыі вымагаюць асобнага распазнання. Кожная з іх вымагае асобнага распазнання. Мы нават да гэтай евангельскай гісторыі адназначна на 100% сказаць не можам, ці ідзе тут гаворка пра хваробу, ці пра апантанне. Скарэй за ўсё апантанне. Вялікая верагоднасць. Ну, але дапускаем, што і хвароба проста таксама магла быць. І яшчэ, можа, недзе там у Евангелі ад Марка выдаецца, што тут будзе больш апісана, ці ў Матвея, ці ад Марка. Зараз я ўжо сам троху паблытаўся. Будзе напісана, што чаму эпілепсія, да, што неяк это ўплывае месяц, да. Ці ў Марка, ці ў Матвея это будзе напісана. Ну і ўсё-такі некаторыя кажуць, што гэта легенда, чытаў такія каментары, што раней было меркаванне, што калі поўня уначы, што вось неяк там на людзей уплывае гэтая эпілепсія. І не ведаю, як наконт эпілепсіі, але ўсё-такі людзі-то лунацеюць. Я ў дзяцінстве дакладна так рабіў. Уставаў, хадзіў, нешта рабіў, пасля, дзякуй Богу, прайшло. Ну, значыцца, і ў плане навуковым тут нешта ёсць, можа, мала пазнаная нейкая там сфера. Карацей кажучы, ўсё неадназначна, ўсё няпроста, і кожная гісторыя вымагае нейкага асобнага распазнання. Другая тэма сур'ёзная, которая гучыць, другое пытанне ў нашым тэксце, гэта гнеў Христовы і на каго ён гневаецца. Евангеліст Матвей у 17 вершы кажа, Езус сказаў: «О пакаленне нявернае і распуснае, дакуль буду з вамі, дакуль буду цярпець вас». Многія айцы касцёла каментавалі, што гэты тэкст ён не датычыць апосталаў, што Христос не апосталам кажа, хіба што пагалоўна нават. Айцы касцёла так каментавалі. Чаму? Таму што такой суровасці ў адносінах да апосталаў Евангелие не трансліруе. Мы такіх аналагаў нават у Евангеліі не надта і знойдзем, каб так сурова Христос выказваўся пра апосталаў. Ну, так каментавалі айцы касцёла, хаця для мяне этот аргумент трошку сумніўны, ну, хаця б таму, што Христос сказаў Пятру: «Зайдзі з маіх вачэй, сатана». Ну, я б сказаў бы, это трошку параўнальна. Я б сказаў бы. З іншага боку, чаму ўсё-такі нейкую рацыю мелі айцы касцёла ў раннім хрысціянстве, думаючы, што это не пра апосталаў была мова Христовая, таму што, як па мне, далей мы чуем, як Христос размаўляе з апосталамі, як ні ў чым не бывала. Нават псіхалагічна, сказаў бы, калі на цябе так наехалі, ну, я б хіба што 10 раз падумаў бы, ці падымаць ізноў гэтую тэму, ці задаваць пытанні. Калі б на цябе так у адкрытую наехалі там о племя змяінае, распуснае, нявернае. І апосталы да Хрыста падыходзяць, як ні ў чым не бывала. Яны задаюць пытанне, чаму нам не атрымалася выгнаць духа. І Христос ім спакойна, як ні ў чым не бывала, адказвае, таму што трэба з пастом і малітвай. І вось гэты момант, ён таксама мне паказвае, як бы ўсё адно, што хіба што нават эмацыйна не так это проста. З такога гнева у такі мір пераскочыць, як ні ў чым не бывала. Таму другая версія, і гэтай версіяй трымаюцца больш сучасныя багасловы, што гнеў Христовы накіраваны на людзей, бо там быў натоўп. І на іх накіраваны гэта гнеў Христовы. Ніхто, ў прынцыпе, не думае, што гнеў Хрыста накіраваны на хлопца, который, як Марк кажа, з дзяцінства церпіць гэтай праблемай. І ніхто не думае, што на бацьку гэтага хлопца накіраваны гнеў, таму што ён увогуле праяўляе веру, ён падае перад Хрыстом, а ў Евангеліі ад Матвея вось гэтыя
моманты падзення это скорей як паклон такі. Это не проста пашана да чалавека. Інакш кажучы, падаючы перад Христом, кажа Матвей, упаўшы перад ім на калені, ён усё адно як аддае яму пахвалу як Богу. Ён скланяецца перад ім як перад Богам. Таму гнеў адназначна не на гэтага хлопца і не на яго бацьку. На слухачоў, на акружэнне, так лічаць сучасныя тэолагі, больш сучасныя. І чаму на іх гнеў? Больш нам адкрывае нейкую праўду евангеліст Марк, ён больш апісвае гэтую гісторыю, і тут ёсць свае нюансы. Калі Езус прыйшоў да вучняў, ён сыходзіць з гары, там было перамяненне, ён убачыў каля іх вялікі натоўп кніжнікаў, якія спрачаліся з імі. Адразу ўсе людзі, калі ўбачылі яго, спалохаліся і, падбягаючы, віталі яго. Ён спытаўся ў іх, пра што спрачаецеся з імі. 2 разы падкрэсліваецца, што это была спрэчка. І Евангелие нам скорей як бы не паказвае, пра што эта спрэчка была. Чаму яны спрачаліся? Эліта, менавіта ізраільская эліта спрачалася. З кім яна спрачалася? З вучнямі. Нават не бацька быў у гэтай спрэчкі ў эпіцэнтры. І можна дапусціць, но это такая моя версія, што яны спрачаюцца, магчыма, карыстаючыся гэтым момантам, што апосталам не ўдалося выгнаць духа. І магчыма, яны, як ворагі Христовыя, можа, это мае допусты, яны прабуюць паказаць, што Христос это шарлатан, і апосталы шарлатаны, і ўвогуле ўся эта ерунда, не трэба тут гуляцца і так далей. Што магчыма, яны ў гэтым плане. Можа, прынізіць хацелі апосталаў. Но нам Евангелие не адкрывае падрабязнасцяў спрэчкі. Але ўсё-такі я больш дапускаю, што вось гэтае гнеўнае выказванне Хрыста, яно будзе звязана з гэтай спрэчкай, пра которую нам менш вядома. Гэта чыста мае такія меркаванні. Хаця далей, в этом плане трошку працягваецца нам трошку неразберыха, таму што у 19 вершы мы чуем, як ужо Марк апісвае гэты эпізод. Адказваючы, Езус сказаў ім: «О пакаленне нявернае, дакуль буду я з вамі, дакуль буду цярпець вас». У рускім сінодальным перакладзе, тут мне ўжо цяжка каментаваць, напісана, што Езус, адказваючы яму, выходзіць бацьку сына. Але пасля далей незразумела. Ён, адказваючы яму, сказаў: «О колькі я цярпець буду вас». І незразумела, да каго Христос звяртаецца. Таму тут ужо будзе пытанне да арыгінальных тэкстаў, і я скаментаваць тут ніяк не магу. Але выглядае на тое, што Христос не мае прэтэнзій да бацькі, а ўсё-такі да кніжнікаў, которые скорей за ўсё былі галоўнай прычынай гэтых усіх разборак. І якую б хацеў бы я выснову зрабіць з гэтага ўсяго, што гэты гнеў Христовы, хоць мы не ведаем яго корня, але ўвогуле ўся гісторыя, яна нас нечаму вучыць, і вучыць нечаму важнаму. Вучні пытаюцца, чаму мы не маглі гэтага зрабіць. І Христос падае 2 прычыны, чаму яны не маглі. З аднаго боку, Христос кажа, што вучні малаверныя. Што не то, што не маюць веры, але ім не хапіла веры. А з іншага боку, Пан Езус дасць адказ і скажа, што гэты Евангелие ад Марка будзе напісана: «Такога духа нельга выгнаць нічым, толькі малітвай». А евангеліст Матвей у сінодальным перакладзе будзе дапісана: гэтага духа, гэты род духаў можна выгнаць толькі пастом і малітвай. У беларускім перакладзе гэты сказ, ён адсутнічае. Таму што многія даследчыкі лічаць, што гэта допісы пазнейшыя. То есть бачым, што ёсць праблемы з гэтым тэкстам, з рэдакцыяй гэтага тэксту, бо трошку ёсць нестыковачак у розных гэтых перакладах.
І навука такая, да, што з аднаго боку Христос паказвае, што трэба за сур'ёзныя справы трэба заплаціць цану. Вось недастаткова проста сказаць у імя Езуса Христа духа дыйдзі. Якую б сілу не мела імя Божие, нельга імя Божие ўспрымаць як нейкае закляцце магічнае. Падобна нельга ўспрымаць малітвы як нейкае закляцце магічнае, хоць бы і сам экзарцызм зацверджаны Ватыканам і так далей. Нельга ўспрымаць як закляцце магічнае, што дух будзе павінавацца проста як нейкі фокус. Вот. Шурум-бурум і ўсё павінна скончыцца. Христос паказвае, што стаіць нешта большае за гэтым. А большае гэта першае. За сур'ёзныя справы трэба ўмець пазмагацца. Трэба ўмець плаціць цану. І гэта цана, гэта малітва і пост. А другая рэч трэба вера. А веру ты не можаш выцягнуць яе на пустым месцы. Гэта не проста прачытаць малітвачку. Вера – гэта вынік нейкага духоўнага твайго жыцця. Гэта вынік перажытых гісторый. І часта, калі я асабіста чую, як людзі гавораць, што дайце якая вось малітвачка, пакажыце, парайце, чым можна маліцца. Я сапраўды людзям даю там тыя ці іншыя малітвы, і ў гэтым я бачу сэнс, таму што сапраўды чалавек, который ніколі не маліўся, не ўмее маліцца, у яго няма варыянтаў, но яму трэба нешта даць. Христос, калі вучні пытаюцца, Господі, навучы нас маліцца, ён іх вучыць. Ён гаворыць тую формулу «Ойче наш». Псалмы Давіда ёсць прыкладам малітвы. Таму як бы ёсць у гэтым логіка, калі людзі гавораць, што вот дайце мне, парайце нейкую малітву. І адначасна я заўсёды крыху з сумам успрымаю гэта, таму што адчуваецца нутром, што людзі ўспрымаюць малітву як нейкае заклінанне. Якім бы б не быў моцны псальм, не люблю ўжо гэтага слова, моцны, псальм 90, абарона ад зла, але, на жаль, бачу, як людзі ўспрымаюць яго проста як нейкае заклінанне. Просто вот моляцца, чытаюць, не ўкладваючы туды асоба ні сэрца, ні нейкай адказнасці, а тым больш там асоба веры не ўкладваючы. Таму сказаў бы, што нас больш павінна хваляваць, як наша вера павінна расці. Не якія малітвачкі пачытаць і што будзе дзейснае, і што рашыць нашу праблему, а як веры нашай узрастаць. А па майму сціпламу назіранню, вера ўзрастае тады, калі мы пражываем нейкія цяжкія гісторыі. Калі мы максімальна ўцякаем ад вымаганняў, которые ставіць перад намі Бог, тады вера не расце, а мы сябе кансервіруем в нейкіх цяплічных умовах, дзе магчымасці для веры няма. І я б на гэта больш бы звярнуў увагу. Бо гэта, здаецца, больш важнае пытанне, што мы, як веруючыя, можам зрабіць, каб вера наша ўзрастала. Памнож нашу веру, кажуць апосталы. Вось, у гэтым ёсць сэнс, у гэтай просьбе. Так гэты эпізод выглядае. Яшчэ, што важна, Езус дае дзіўны прыклад, который, напэўна, многім з нас на слыху. Калі пан Езус кажа, гэта будзе гучаць у Евангеліі, зрэшты, і ў Матвея, і ў Марка будзе гучаць. Калі у вас будзе вера з гарчычнае зерня, і вы скажаце гэтай гары перасунься адсюль сюды, яна перасунецца. Многія даследчыкі кажуць, што это прымаўка. Прымаўка, которую разумелі слухачы Хрыста, таму што это была актуальная для іх часоў, яна была на слыху. Яна азначала, што калі сапраўдны настаўнік, такі вось, который вучыць народ,
то перад ім усе складаныя праблемы вырашаюцца так, як бы ўсё адно гару перасунуць. Гэта вобраз невырашальных праблемаў. І гэтую прытчу, так кажуць даследчыкі, казалі пра такіх вось настаўнікаў. І Христос, як адзін з настаўнікаў, которые былі ў Ізраілі, такіх вандроўных настаўнікаў, ён ужывае вядомую для іх прыпавесць. Гэта адна версія. Другая версія, мне яна вельмі падабалася, это каментаваў нехта з айцоў касцёла, што гэта гара, которая павінна перасунуцца, гэта дух. Гэта ён такая агромная глыба, которая чалавеку не падуладная. Але калі ты будзеш мець веру і ў імя Хрыста будзеш супраціўляцца гэтай гары, то гэтая гара пасунецца, і гэта будзе сапраўдны цуд. Таму што сам па сабе дух, ён нікуды не пойдзе. І таму некаторыя часта любяць это вось адарванае з кантэксту браць гэты прыклад. Калі будзеце мець веру, то скажыце гары. Многія айцы касцёла казалі, што Христос ніколі не змушаў вучняў рабіць нешта абсалютна нелагічнае і неразумнае. Навошта гары казаць, каб яна пасунулася? Навошта смокве казаць, каб яна вырвалася смакоўніцы і перакінулася ў мора? Навошта такія неразумныя, безрассудныя эпізоды, цыркі такія? Каму это трэба? Таму гэтыя прыклады, іх трэба заўсёды браць, вот это евангельскія прыклады, заўсёды браць у кантэксце вось гэтага экзарцызма. Таму што сапраўды цалкам верагодна, што ідзе размова пра духа, што такое параўнанне Христос выкарыстоўвае. І на гэтым нашая гісторыя такая непростая сканчваецца. Далей ідзе прадказанне, яшчэ тут пара момантаў, каб скончыць 17 раздзел. Ідзе прадказанне мукі ў васкрасення Хрыста, але гэта мы ўжо бралі, таму прапускаю, таму што Христос ужо прадказваў сваю муку ў васкрасення, сыходзячы з гары перамянення. Яшчэ такі момант цікавы. Многія на яго звяртаюць увагу, што Христос, спускаючыся з гары перамянення, дзе ён явіў сваю славу Божую, дзе ўжо ішла размова пра Царства Божае, дзе, як кажа апостол Пётр, добра нам тут быць, ім там усім добра было. І вось, хоць страшна было, і адначасна добра. І вось, вяртаючыся з гэтага моманту славы Божай, яны акунаюцца ў людскія праблемы тут жа. І вот такія вот эпізоды, яны дазваляюць расці веры. Калі ты не ўцякаеш ад гэтай гісторыі, не ўцякаеш ад гэтых людзей, ад іхных бедаў, а сустракаешся і насколькі это магчыма, прабуеш іх пражыць, перажыць, дапамагчы іншым прайсці праз гэтыя беды. Вось многія на гэты момант звяртаюць увагу, на гэты момант, на гэты кантраст з гары перамянення вось у такую гісторыю, которая поўная неразберыхі. І Христос не ўцякае з гэтай гісторыі, і вучні таксама з галавой у яе акунаюцца. І яшчэ адзін момант, і гэтым сканчваем наш 17 раздзел. Падатак на святыню, 24 верш і да 27. Калі ж яны прыбылі ў Кафарнаум, збіральнікі дэдрахмаў падышлі да Пятра і сказалі: «Ці ваш настаўнік не дасць дэдрахмаў?» Той адказаў: «Так». І калі ён увайшоў у дом, Езус апярэдзіў яго і сказаў: «Як табе здаецца, Сымоне, з каго бяруць мыта або падатак зямныя каралі, са сваіх сыноў ці з чужых?» А калі ён адказаў: «З чужых», Езус сказаў яму: «Значыць, сыны свабодныя. Але каб нам не спакусіць іх, ідзі на мора, закінь вуду і вазьмі першую рыбіну, якую зловіш. Калі адкрыеш ёй рот, знойдзеш статэр, вазьмі і аддай яго за мяне і за сябе». Што цікавага ў гэтай гісторыі? Які падатак хочуць
узяць з Петра і з ягонага настаўніка Езуса Хрыста. Вот што это за падатак дэдрахма? Гэта падатак на святыню. Але гэты падатак ён не належаў да законаў Рымскай імперыі, которая была правадаўцам, которая акупавала тэрыторыю. Гэта быў рэлігійны падатак на ўтрыманне святыні. Цяпер я так прызадумваюся, канешне, няўжо яны з усім потокам, няўжо яны з усім этим бізнесам, который правадзіў там першы святар Анна, і торговлей, няўжо ім не хапала грошай утрымаць святыню? Ну, не ведаю, можа сапраўды не хапала, а можа такія камбінатарства нейкія. Ва ўсялякім разе гэты падатак быў прадказаны Маісеем, і Тора Маісея пра яго гаварыла. Кожны мужчына пасля 20 гадоў абавязаны быў плаціць падатак на святыню. І ён быў, паколькі гэта быў рэлігійны падатак, ён не быў абавязковы. Таму зборшчыкі падатку пытаюцца ў Петра, ці ваш настаўнік будзе плаціць. Цікава, што Пётр, не задаючы пытання Хрысту, адразу кажа: да, будзе. Чаму? Ну, таму што грамадства веруючае. Таму што яны ўспрымаюць святыню як дом Айца Нябеснага, дзе знаходзіцца святое святых, дзе прысутны Бог, дзе ёсць каўчэг завета. Святыня для іх эпіцэнтр іхнага жыцця рэлігійнага. Як многія веруючыя, хрысціяне, яны нармальна ўспрымаюць, што ты даеш грошы на рамонты сваёй святыні, касцёла. Нам трэба ўсім разам збіраць, рамантаваць, будаваць. Мы это нармальна ўспрымаем. Мы не ўспрымаем гэта як грабеж. І таму у Петра не ўзнікае нават пытання. Ён адказвае за Хрыста: да, таму што ўсе габрэі давалі гэты падатак, хоць ён не быў абавязковы. І Христос, ведаючы, як Пётр адказаў, ён яго пераймае і задае такое дзіўнае пытанне: з каго здзіраюць падатак, са сваіх ці з чужых? Такім чынам, Христос не мае прэтэнзіі да Петра наконт падатку, але ён нагадвае яму пры аказіі, карыстаючыся гэтым момантам, нагадвае Пятру, што Христос ёсць Сынам Божым. Значыцца, Отец Нябесны, Гаспадар святыні, і Христос Гаспадар святыні, таму што ён сын цара. А з прынца, калі можна так сказаць, ну які з яго падатак здзіраць? І Христос, напэўна, не выпадкова кажа гэтыя словы Пятру, ну таму што Пётр даваў вызнанне: ты Месія, сын Бога жывога. Пётр больш за ўсіх іншых разумеў гэтую праўду, таму што Бог Отец яму адкрыў. І такім чынам Христос, як бы тут не пытанне падатку, але пры нагодзе гэтага падатку ён нагадвае Пятру, што ён сын Божы, такім чынам умацоўваючы Пятра ў гэтым жа ж вызнанні, которое сам Пётр не так даўно злажыў. І Пётр гэта разумее. І далей Христос, такі можа рэдкі выпадак, калі ён сапраўды ўсур'ёз прыслухоўваецца да думак іншых, каб не было згаршэння, таму што людзі могуць не зразумець гэтай праўды. Пятру, што это было адкрыта, ён ведае, што Христос сын Божы, а іншым не. Пётр разумее, што Христос можа не плаціць падатак, а іншыя не разумеюць. І Гасподь кажа Пятру, тут без каментароў, за той рыбай, пайсці, злавіць рыбу, выцянуць манету, ну нейкі цуд такі, невядома чаму і як. Некаторыя кажуць, што ён, магчыма, з легендамі, з апокрыфамі неяк звязаны гэты цуд. Но факт той, што Христос кіруецца вось гэтай думкай, што не трэба сеяць згаршэння. Не трэба, каб людзі неутверждзённыя, неўмацаваныя ў веры, каб яны, гледзячы на гэта, сеяўся грэх нейкі сярод іх. Вот што значыць згаршэнне. Карацей кажучы, Христос лічыцца з духоўнай немачы людзей. Яшчэ наконт гэтага падатку адзін момант ёсць. Ёсць такія звесткі, што пасля 70-го года, калі рымляне збурылі святыню, то наказ збіраць
падатак на святыню для габрэяў ён быў ужо абавязковы як наказ ад рымскай улады. Толькі гэты падатак ішоў на святыню ў Рыме Юпітера. І некаторыя кажуць, чаму вось гэтае пытанне пра падатак на святыню ёсць толькі ў Матвея, ніхто з іншых евангелістаў не ўзгадвае пра яго. Некаторыя кажуць, што для слухачоў Матвея гэта было пытанне маральнае, таму што святыня, магчыма, ўжо была збураная, і гэты падатак збіраўся, і для хрысціянаў было пытанне, плаціць гэты падатак ці не плаціць. Ну, это адна з такіх версіяў, хаця, як па мне, версія даволі гіблая. Ну, чаму? Таму што раннія хрысціяне, як і габрэі, яны нават манету з выявы імператара не ўспрымалі. А тут збіраць грошы на святыню у Рыме, святыню паганскую, ну, это поўны абсурд. Некаторыя, каментуючы гэты тэкст, кажуць, што Христос такім чынам як бы благаслаўляе на ўсялякія падаткі дзяржаўныя, што хрысціянін не павінен супраціўляцца гэтым падаткам. Ну, нібыта, з аднаго боку, да, з іншага боку, ну, думаю, што тут не пра гэта ідзе размова, бо тут якраз такі не дзяржаўны падатак. Тут якраз такі мова пра падатак рэлігійны, тут пытанне зусім іншае. Ну, але такая версія ў дыспутах ёсць, ну, як па мне, моя думка, яна такая вельмі слабенькая, гэтая версія. І на гэтым мы з вамі 17 раздзел сканчваем. Пахвалёны Езус Христос.